Добрий ранець, мой шановний. Доброго вам понеділочка. Доброго вам початку тижня. Зараз у нас повинен з'явитися гук на Ютубі, правда? Ён з'явився, видатно. А єдине, що щось мені подалося, вибачаюся. Зараз я проконтролюю в цей момент мікрофоном. Маленечко, так, есть такое. Так мусить бути лепше. Все, працягваем тое, што мы пачалі рабіць яшчэ ў пятніцу. Мы будзем з вами гуляцца ў субноўтыку, паглядзець, што ж у нас тут здарылася з нашым светам, які чамусьці пацярпеў ад усялякіх выбухаў і гэтак далей. Вось наша невялічкая крыжападобная база. Вось гэта ўсё добра. У нас там 4 пакойчыкі, ўжо забыўся, што мы з яго зрабілі. Вось крыніца святла тут ёсць, ну нейкая ёсць перыферыйная. Але разам. Добра, нам трэба зрабіць прыладу, якая завецца ў нас акустычным нейкім там. Чакайце, зараз я пагляджу. І дзеля гэтага нам трэба будзе знайсці нейкія рэсурсы адпаведныя сюды, давай. Прылады ў нас тут, і дзе яно? Рэзанатар. І ў нас некая штаба патрэбная і свінец патрэбны. Во. Гэта чаму нам патрэбна? Таму што ў нас вось тая мясціна, якую трэба даследаваць, мы ўжо там былі, там была нейкая заслона, якая разбіраецца толькі гэта вось акустычнай прыблудай. Фэй, вітаначкі. Рада цябе бачыць пасля выходных, як справа, што адбывалася. Вось. Адпаведна, нам яшчэ трэба зрабіць прыладу, якая зробіць гэту штабу. Злітак гэты тытанавы. У нас гэта тут, сюды, і ён знаходзіцца во. Пераробнік. Нам патрэбная слабая кіслата. Так, па-першае, я б хацеў, напэўна, ўжо тут размясціць вось гэту вытворчасць. Маецца на ўвазе, якая будзе рабіць нам усялякія прылады, каб нічога ў нас не змянялася ў сэнсе таго, чакай, дзе яна будзе. Вось гэты зборачны столик, як ён там завецца. Тэхніка, маячок, аздоба. А дзе у нас гэты... А, боже, придурак. Я выбачаюся. О, ля. Цікава, чамусьці не заўважу. Так, калі мы будзем бегчы тут, лепш, напэўна, недзе вось тут пры ўваходзе, правда? Вось тут. Так, готова. І, адпаведна, нам трэба вось гэтыя шафкі яшчэ будзем набудаваць. Сюды давай. Насценную шафу, паколькі мы тут побач. Одна, другая, трэця. Ось так. Зараз мы ўсе рэсурсы аб'яднаем у адным месцы. Ось сюды перанесем. Каб нам больш у гэту капсулу ўжо не лезть, а проста паразмаўляць з роботом вось гэтым. Ну а... Так, сюды давай усё. Трошки солі, трошки таго, трошки сяго. Так, трэба вады бахнуць. Лёха, вітанкі. Нешта не тое, не сёе. Што здарылася? Гей. Як гэта не тое, не сёе? Ежу сюды, усяляка барахло, наколькі я памятаю, туды было. Медзь. Сюды. Кварц, вядома, сюды. О, нават, слухайце, кварцы ўжо запоўнілі. Так, вось гэта сюды. Ну, адпаведна, нейкая соль, пакуль што вось гэтае смецце, усяляка сюды. Аптеку паверні на всялякі выпадак. І вода хай застаецца. Батарэйка хай будзе ў нас, тому што сканер хутка ў нас выйдзе з гэтага. Так, не, пайшлі яшчэ давязем. Зато на дворе было топ соненькае цёплае. Ну, у нас у Беластоку не было. У нас было ў суботу дождж, на жаль. О, выдатна, мы тут спустошили, і тут усё. Па сутнасці тут усё, правда? Перанесли.
Давай сюди. Тільки водиці. Зараз бахнем. Давай, кольки 55. Давай. Подходить, пасуем. Так, ежу. Одну покинем себе. Титан. Готово. І усіляке барахло сюди. Медь. Так само гэта. І ось гэта. Пакуль у нас нема, до речі, зарадніку, то прийдеться ось таким чином використовувати гэта і усё. Так, разумею чоловіка. А ось сьогодні знову даже розумію чоловіка, йому хутко жениться ось. Ага, не да. Сапраўды. Так, гэта пустой, і гэта пустой, наколькі я памятаю. Правда ж? Правда. Так. Чому? А, тому що ноч, не хапає уже этой энергии, бачите, у нас на 4 використовується, а... Так, колесочка, може, ще одну усталюємо лепш, правда? Сонячну панель. Угу. Угу. Так, готово. Нагадаю, каб нам зрабіць гэты вось корвіска, дзе яна. Во, нам трэба слабая кіслата. Слабая кіслата у нас робіцца, мусіць рабіцца вось тут. І гэта у нас у мінулы раз крыху запаво... Все доступно. Давай. Это потому, что ресурсы были там на версии. Так, і можна зрабіць, до речі, моцную кислоту. Пераробнік робім. Так, паколькі у мяне планы якія па абсталяванню гэтага памяшкання, мабыць, ніякага, дарэчы, давай. Ну, куды? Во. Хай тут стаіць. Так, выдатна. Нам трэба ўзяць тытан зрабіць, правда? Ага, мы не можам. Набираем титану. Так, вывід переробника пусто. Налаштовать. Во. Штаба. А колькі мне трэба? 3. Як найменей 3. Добре. Раз, два, 3. Заебал. Бракує енергії. Треба чекати дня. Правильно розумію? 14 потребується, каб яно почало працювати сюди, давай. Все ще мало. Так. Ну добре, хай буде. Субнаўтыка ж у раннім доступе так. Не паўнавартасна яшчэ так. У яе ёсць абмежаванне, я там бачыў нават аднаго блогера, які дасягнуў ужо гэтага абмежавання. Карацей, цікава гэта выглядае, я вам пакажу. Што 30 секунд? А, мы пакуль тут знаходзімся, у нас кіслароду няма. Ёпта мать. О, пачынаецца. Соніка, ты дзе? Такие мясціні, так усё бачна. Такая вода, слухайце, празрыстая. Просто дзіва даешься. Давай, дзе Соніка? О, бачите, якая аурора там зверху. Так, дрымер вітанкі. Трапілася багі шмат, ці было багаў, які я знайшоў? Та сапраўды, калі так казаць, то мне падаецца, гэта абсалютна тая самая версія механічна, што і першая субнаўтыка. То бок я нічога новага тут не ўбачыў,
Адзінае, што адрознівае на бягучы момант, гэта гісторыя, якая абсалютна іншая планета, іншая гісторыя. Той сеттинг і ўсё такое тое самае. Ну, пакуль што заебалі яны шумеюць. Што вы так гэта пужаеце мяне? Вось, то бок пакуль не надта уражаны над прынамсі, вось так можна выказацца. Не надта уражаны праз тое, што новага мала што з'явілася. Свет такі, як, дарэчы, падкрэсліў не так даўно Паладзін. Свет, які вельмі падобны на Аватара чамусьці. Маглі б зрабіць штосьці свае, мне падаецца. Ба-ба. Ну, карацей, вось неяк так, калі водгук ужо павольней. Серыя праглядаў 30. А, чмурэнчак. Так, а у нас поўная гэтая. Поўная кішэня. Зараз трэба скінуць, ды яшчэ пашукаць рэсурсаў. Дзякую велічэзны дрэмер за такую серыю праглядаў. Я памятаю, в першай часціне было крыніца энергіі, не звязаная з сонцам. Тыпу нейкі рэактар ці нешта падобнае. Так, кіслотнае. О, гэта ж, дарэчы, здароўе. Вось так можна яго выкарыстаць, чакай. Кірдык? А, сапраўды можна. Давай сюды. Дзе там у нас вось гэтая ежа, падаецца, была, не? Не. Тут. Зараз мы гэтае выкарыстаем усё. Так, як тебе пераназваць? Гэта ў нас... О! Усё, пайшло. Так, гэта расейская чамусьці. Во. Ямехім. Ось так. Так, і як мы тут? Працуе? А цікаво, я надовго буде працювати, ні? Та ти що? А давай ми ще зробимо. Так. Оп. А, 30 секунд яно працює. Ти поглядzi на гэта. Так, добра. У Титан ми зараз усё гэта скинем. У нас засталося яшчэ свінец, наколькі я памятаю, там патрэбна 2. Так, ёб твою мать, сколь вы гэта ўзяліся тут? Перашкаджае толькі, бляха, под ногами болтаецца. Флекс, вітаночки, табе таксама дароўкі. Рэйвен, вітанкі і табе. Под вадой хайпуеш, ухваляю. Хайпую. Так, хайпую. Чакай, трэба аптэчку кудысьці скінуць. У нас, падаецца, вось тут мы ў ежу кідалі. Хай будзе тут. Так, і штосьці паесці у нас ёсць? Ёсць. Вады у нас няма. О. Я ж там пазбіраў акурат такі вось гэтыя малыя. Таму давай ваду. Ось, сербанулі. Так, нам патрэбны свінец. Як нам знайсці свінец і дзе, падаецца? Так, вось сюды. Свінец у нас адзін. А мы яго знаходзілі... Шкада, тут няма мапы. Дзе мы яго знаходзілі? Недзе далёка гэта было, я памятаю. Кудысьці мы там плылі вельмі далёка. Давай паглядзім каля. Вось той штукі. Дарэчы.
каб вода была. Пазбіраць трэба гэтых слімакоў крыху. Так, одно пытанне, якое учора спыніўся стрым, ну як Еўрабачанне, а я не глядзеў. Можа цябе гэта здзівіць, але я не глядзеў Еўрабачанне. Я абсалютна не фанат гэтага конкурсу, таму што мне падаецца гэта, ну, такое сабе. Канкураваць у музыцы, пры гэтым пры ўсім. Музыка-то разная бывае, музыка ёсць некаторая толькі з часам даходзіць да цябе, там і сэнс. Вось, і ўсё астатняе. Так, а мы гэта ўжо аглядалі. Цікава, як я гэтую скрыню прапусціў. І гэту прапусціў. Вельмі цікава. Давай, металабрух, хай будзе. Так, свінец. Было б, слухайце, лагічна, калі б ён тут быў, правда ж? Але тут толькі тытан маецца. Шэпча, што ты там мне шэпчаш? Гаўняшка. Да, тут ні халера нема. Титан ёсць, свінца нема. Хопа! Так, ведаеце, што можна зараз вам паказаць такого, каб было цікава? Пакуль мы тут бадзяемся і шукаем свінец. Все ж таки трэба неяк па акрайчыне гэтай мапы даступнай нам праплыць. Вось так можна зберагчы гульню, пакуль што. Ага. Плывем за межы мапы. Калі хто не бачыў, то зараз пабачыце, што там будзе. Так, серыя гульняў нібыта занадта каляровая на мой густ. Я з табою вельмі згодная, што ў гэтай частцы нешта яно зусім стала каляровая. Яна была так неблага падмаляваная, вось, але зараз, ну, гэта зусім стала. Уля, што гэта? І расавыя феерверкі. Ідзе я пануўся. Ха! Вось гэта нумар. Вось гэта нечакана для мяне. Так, учора на кінакіпе выйшла праект Ава Марыя, мы глядзелі яе. О, шыкоўна. На беларускай каляровай добра, што вы як дзяды. Таму што мы дзяды, ёпа. Таму што дзяды. Не надта маладыя мы ўжо даўно. А чаму гэта ў нас такой вось колеры нейкія дзіўныя, ці гэта ад ціску, што мы глыбока пад ваду? На гема. Мяне забілі? Штодзённік, пагналі. Пасля біля першага табора цифра выявіла над ім раскрыць людскае цела. Маё цела. Я была ў першай хвілі каланістаў, што заводзілі табор. Ты самы, который зникла. Что за мной осталось? Раз Ноастер мені пам'ять, але все одно придрукував, значиться він вважає мене корисною для групи. Можливо, у нього просто немає інших екологів. Або їм подобається, як я кричу. Малі буддисти мають рацію. Я застрягла в сенсарі, особисто мені проти переводити в якусь тваринку, може, прикольного в'юна. Але я весь час повертаюся собою. Цифра зібрала мої кістки, пустить їх на добриво. Я їй вдячна, вона непогана, як молодина.
Ніхера собі. А Ніка, дивне ставлення їх до свого життя. Якое кресло, ти що? Відділене ядро розблоковане. Дихальний апарат. Та ти що? Так. Добре, медний дрот. Палічка. Електричний конденсатор. Гэта ён ваду, мабыць, робіць. Усё. А, гэта паліца, вось гэтая. Морская транспортная капсула «Пуголовок» мает целый ряд налаштованных корпусів від дзвоницька до важкого мегарапуха. У той час, як «Пуголовок» забезпечує непоганий доступ до повітря, пам'ятайте, що затамлювання подиху – це не добрий спосіб тренувати самосвідомість і самодисципліну. Цікаво. Так, ну мы не благо тут, слухайте, посидели. А тут нема, слухайте, гэтага, столика, але нема жыўлення, правда? Электрычнасці. Вось гэта што такое? Можна сканер? Усё? Бля, а тут вылезлі і ўсё адразу стало колеру гэтага звычайнага. Адчапіся, гаўно. Добра. А чуеце тое, што я чую? О, батарейка. Так, давай-ка, шановны, мы з табою вось так зробім і вось гэтае возьмем. Так, штосьці там ём. Полетели. Ух, мы глубоко залезли. Там ще зліва нейка скриня бачу. Стол, ці штось такое, ці уламки нейкі. А цікаво, што вось гэта... Так, вось гэта тут. Давай, включай. Try to swear. I can swear fine, Tennick Min. We can't swear in English. Why would I want to swear in English? There are no good swears in English. Because the NOAA took all the good English swears out of our head. It can't do that. It can scan us, print us, or roll us back to an earlier version. It can't edit us. Maybe it edited out the knowledge that it can edit us. It can't edit our uploads because they are low-energy Mordo data, and NOAA is a high-energy digital system. Like trying to edit fog with a knife. I still don't get why you're okay with the biobeds. It seems like bad Buddhism to accept eternal reincarnation into a cycle of pointless suffering. My suffering was already eternal and pointless because I have a twin. Які не вельмі прыдатна слухаць размовы толькі што. Так, гэта што такое? Што? Літій? Стоп. Так. Мне патрэбны літій. Не ведаю толькі на што ён мне, але патрэбны. А свінца не мае тут? Халера ясна. Оля, там яшчэ нейкі карабель. І гэта, я так разумею, яшчэ адная пачвара нейкая гіганцкая. Так, зараз даследуем вось гэтую. Ой, халера маць. А чаму мяне не выкінула на паверхню? ВРВ, вітаночки. Чекай хвилиночку, зараз я тут погляжу, що до чого.
ніякага ўваходу, няўжо? Я не веру. Нешта гук выдае, правда? Титан? Титан. Так, полетели на поверхню пока. Опа! Вертаемся. Чому так складно знайти свінець? Треба ще побудувати ніяку приблуду, яка буде допомагати шукати. Гэта нейкі сканер, але пакуль што мне недоступны. Титан, ні, дякую. За титан дякую. А ось табе і баги, до речі, Льоха, бачиш, просто у воді. Один, другий. Так, ну мне падаецца, тут трэба даследаваць гэтае ўсё з іншымі прыладамі, на жаль. Дзе свінец? Гульня... Падаруй свінец, калі ласачка. І мне трэба, каб па сюжэце прасунуцца ўперад. Падводнічаеш? Так, я падводнічаеш, верно, бачыш. Новая забаўка. Кароткая, наколькі я ведаю. І гэта титан, титан. Так, і гэта титан, правда? І гэта срэбра, правда? Вядома, срэбра, што ж яшчэ? Гэта срэбра, побач за мне будзе не кавалачка, правда? Як і ў мінулы раз, тое самае было там у гэтай базе. Бачу на адным канале 4 стрымы недзе па 4 гадзіны це заняло гэта ўсё. Ну так, прыблізна тое самае і бачу і чуў. Так, тут толькі гэтая праблема. Всё аднавілі. Трэба паглядзець, што тут. Можа, ўсё ж такі мы здабудзем сабе. А, мы тут былі. Тут соль мы знайшлі ўпершыню. Давай титан скінем. Возьмем солі. Гэта лепш. Александр, вітанашкі. Вітанашкі, вітанашкі. Пазбавімся гэтых звычайных рэсурсаў, каб знайсці тое, што мы пакуль што сабе не здабываем. А мы свінец не тут знайшлі недзе? Было б няблага, шчыра кажучы. Тут усё сканавана. Каб яшчэ адзін кавалачак быў бы. Гэта титан. The Noetic advisor has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Добра, павернемся. А што гэта ён прачнуўся? Што там трыгернула яго на гэтае? Так, батарэечка. Зараз падбяром. Таму што гэты малы ліхтарык, ён не патрэбны па факце. Так, мы тут былі. Гэтую частку мы даследавалі, а тую частку не.
Коли ласочка, свинец, дайте свинца краху. Гэта медь. Ну хто гэта так? У нас, до речі, води мало вже. Треба наробити собі. Что ты хотел? Рубина. Анар, провідна пілотеса. Голосовий дані частково відновлено. Гей, хуй. Ой-ой. Пам'ятаєте політ до цикади? Перед тим, як вас просканували і відправили на зберігання, Рубіна дикому не човником. А туди просили пасажирів вибачення. Не знаю, як до того поставився ви, але особисто мене це заворожило. І робота, і п'яніці тьому. І я суть життя любити. Ти те, що робиш. Координати сигналу, вантажна ВП. Ну нарешті, хоч щось. Хай будуть. Так, вода. Где вода? Щось нове ми можемо, блок живлення можемо зробити. Сильна кислота патрона, перенос джерела енергії для великих споруд або транспортних засобів. Добре, але гэта нам не потрібно. Наведення на ядро, дискретний мікропроцесор для управління складними електронними системами здатні підтримувати базові функції ШАІ в той же спосіб, у який залізна легеня підтримує життя людини. І калерій не зрозумів, на що гэта мне. Але сподіваюся, коли зробимо, то буде корисно. Так, давай пить. Есть. Яшчэ пить. Я памятаю, што у нас там было яшчэ пра дыханне нешта. Мы зрабілі. Пласталева, штаба, пласталева. Що за пласталева? Під час занурення на велику глибину автоматично регулює тиск газу, допомагаючи легеням розширюватися. Волокниста тканина і системний чип. Так, де робиться системний чип? Хорошо, ось ён. Електромонтажний набор і кварц. Мені подається, ён у нас унизі там ёсць. Ось тут мусить хапіць на гэты сістэмны чып. Вось ён. Так, на волокно. Нам трэба волокно 2. Так, пульпы няма, чакай. А дзе гэту мы пульпу здабывалі? Забліжчу до пластику або латексу. Так. Мехов у нас не было. Давай сюди. Один застаўся. Две батарейки і гэта сюди так само. Ты там. Сюди. Всялякое сміття сюди. А, чакай. Де тут гэтая бляха шметкі? З гэтым. Так, літый. Ну, давай літый пакуль сюды летим. Усё, сытныя, довольная, задоволеная. Мне падаецца, мы гэтае пластик, ці як ён там завецца, бурбалкі вось гэтыя мы адсюль здабывалі, не? Не. А іншыя грыбы азначаю. Эй, ну...
Ёпта мать, ну і што я табе зрабіў кепскага? Так, это давай сюды. Во, вось гэта мы збіралі, падаецца. Так, вось гэта. Павяртаемся, каб валакно было. Сюды. Ось так. Гэтая пульпа. Так, а зараз все гэтае, што нарабілі, скінем сюды. Так, ежа. Хоп. І падаецца, што? Падаецца, там трэба было кіслату нейку, не? Электромонтажны набор. Чакай. Дзве тканіны. А каб зрабіць гэтыя тканіны... Так, моцная кіслата патрэбная. А каб моцную кіслату зрабіць, мне падаецца, было... Сюды давай. А, навошта? І так гэта робіцца. Чаму титан? Стоп. Стоп. Так, кислота, дзе яна? Во. А дзе моцная кислота? Давай яшчэ одну. Нічога не упало пакуль што. Халера. Так, дзе панорамныя вокны, дзе прыгажосць? Ну так, слухай, недапрацавана. Але ў нас пакуль што яшчэ і памяшканняў мала. Ну, ўсё ж такі абсталяванне не шмат у нас можна размяшчаць у гэтых памяшканнях. Літаральна адное. Слабая кислота. Так. Дзе? Моцная кислота. Мне ж падаецца, яна мусіць быць недзе тут. Не? Штаба гэтая. А чаму тытанавая ж вось толькі даступная? Як гэта працуе? Не сюды. Недзе тут мусіць быць гэтая вось база ведаў. Пра кіслату. Так, Вандер. Павучы купал. Каланісты, форма жыцця. Гаргона нейкая клетковая, кораллы, медузы. Тэорыі, не дзякуй. Так, где оно? Колонисты. Ваши файлы. Геологічныя дадзеныя. Ложак. Станцыя. Так, это у нас бягучая. Курва! Дзе гэтыя рэсурсы?
ясны. Незавершаныя чарцяжы. Простыя рэчы. Так, ежа, спараджання. Вода, на абсталяванне. Рыштунак, электроніка. Біолабараторыя, што ты мне даеш? Ваша адаптацыя. Дзякуй, мне пакуль што гэта не пільна. Так, гэта у нас вакна даже няма. Шкло патрэбнае. Шафа вялікая, шафа малая. Драбіна, тэхніка. Ліхтары нейкія незразумелыя. Медная, срэбная, Германій. Вось гэта што? Тытан і ліцій. О, чакай. Пласталевае гэта мы можам зрабіць. О, вось табе. Цыстанік. Ёб, твоя маці, яно з іншага месца. З іншых сродкаў робіцца. Некралей. Яшчэ гэтае шукаць. А гэта, я так разумею, нейкая медуза, наколькі я памятаю. Недзе я бачыў гэтую кветачку. Гэта нейкая медуза. Калі мяне не падманвае. Так, курвіска. Все доўга шукаць. Як я гэткае не люблю. Давай зробім. Пакуль што вокны хаця б зробім, каб мне было так сумна. Во, 3. Хадзем сюды. Будзе ў нас тут вокна. Так, 4, ікса. Унутранае, правда, гэта шкло, не? Элементы. О! Сюды будзем глядзець? Вось так. Не, замова была панораму. Не хапае. Чакай. Чакай. На панораму была у нас замова. Сюды. Гэта яшчэ 2 патрэбна будзе скла. Мы весёлая медуза, падобная на арбуза, ага. Так, давай сюды. Дарабляй, і апошні. Во! Задаволена, Фэй? Спадзяюся, што так. Давай-ка мы адразу, можа, памяняем батарэйку, бо зараз мы выпраўляемся. Ой, нам да халеры ўсяго трэба. Мы ваду можам зрабіць? Мабыць, не. У нас вады няма, ежы мала. Давай пакуль што з вадой вырашым пытанне. Яшчэ бы нам кварцу знайсці. Эй, падымай. І вось гэтыя рэчы таксама пазбіраем. Так, воду. Сюди давай. Мяне так заёбвало ў першай часціні, калі ставіш вокна ў базе, яна атрымуе дэбаф у моцнасці. Было такое, так. Можа і тут, дарэчы, тое самае, хто яго ведае. Так, трэба вось гэтыя мехі скінуць. Тое самае тычыцца тытана. Медзяхі. Так, мабыць, усё. Давай сюды пакуль што скінем гэта дадатковае, што зрабілі сабе.
У нас яшчэ одно шкло, дарэчы, ёсць. Зато святлей стало, слухайце. Ну, Міш, у гэтай частине ж ты такога бачыла багата чаго ставіла, але моцнасці... Змяншэння моцнасці, мабыць, не было, так? Добра, дзякуй за параду. Карысна. Сюды давай скінем шкло, якое у нас тут ёсць, ага. Вада ёсць, ежа ёсць. Крыху зжарем гэтае, вось гэтае. Так, мы выправляемся на пошукі, па-першае, гэтага медузы. Халера ведае, дзе яна будзе. Якая нам дасць гэтую моцную кіслату. Вандер. Но мы там побач нічога не знаходзілі. Нам патрэбны свінец. Нам патрэбная кіслата гэтая моцная. Давай. Дзе гэта ўсё шукаць, халера іх ведае. Скрынька. А што ты тут зачыненае? Та ну най. Мне такое не трэба. 30 seconds. Мы ж тут... Ой, божухна. Мне не падабаецца, як змяніўся колер экрану. А гэтае мы даследавалі тут ці не? Не, нас тут не было. Так, разблокованы падымальнік типу ліфт, я так разумею. Уваходу няма. 100% гэта будзе адзіны уваход, які маецца. Ну што ж паробіш, нічога. Бля, а што робіцца з экранам? Гэта што азначае? Рэзанатар, дарэчы, мы яго ўжо даследавалі. Ён, напэўна, не патрэбны нам уже. Оба-на. Паляцелі далей. Рубіна. А дарэчы, давайте паглядзім, што ў рубіны там будзе. Можа, хоць там нейкія рэсурсы карысныя. Калі нам гэты недаступны, праз тое, што ў нас няма акустычнага гэтага рэзанатару, можа, там штосьці будзе для даследавання. Ну, адпаведна, і фауна, можа, нейкая, штосьці падобнае. Гэта што? Гідрагоны? Гэта што ўвогуле такое? Гэта паскаральнікі. Та ты шо? Хачу. Гэта тое, што вешаецца на рукі. Адчуванне, што нешта шэпча мне на правае вуха. Так, вось тыя расліны, яны мне знаёмыя. Аж падаецца, яны мне далі піздоў крыху тут. Памятаеце, мы тут ужо абадзяліся каля іх. Ага. Так. Так. Можна свінец, калі ласачка. Гэта тытан будзе, так. Гэта тытан, і гэта тытан. Заебали равец. Пужаеце толькі. Так, ну тут мы таксама выводзяліся. Тытан, адзін тытан толькі. Пайшлі ў пекло, бляха, страшныя чэрці. Ой, блядь, это что такое? О, божухна! А что ж так болюча? Курва.
былі тут ці не? Так, гэта я памятаю сканю гэту расліну. Мы тут былі. Твою мать. Халера. Так, мы бадзяліся тут уначы па гэтых калідорах. Цікаем адсюль. 30 seconds. Там балюча 300. Я не сачу за тым, што 300. Ты чуў, што яна? Altera Starship wreck detected. Чуў, які голас? Што, табе не страшна было, хочаш сказаць? Бляха, я тут упорткі наклаў. Hey, Gonzo, you hear that? Аго, Ганзо, блядь. Everybody get your flares ready. Keep them away from the kids. Готуйте светляки, не выпускайте их до детей. Двоих, гей. Mala! Uh-oh. О-оу. Но гэта не трэба было перакладаць. Ля, якая паскуда ты. Ты толькі паглядзі на яе. А што ты мне даябалася? Я тебе што зрабіў, не? Гаўно ты. Плавучая. 30 seconds. Курва, гэта што? Свінец. О, блядь, гэта мясціна. Со свінцом, 100%. Давай шукаць. Так, ён нейкі, слухайце, ружовы. Ты гэта тытан, шэры. Ой-о! Мы знайшлі кавалачак свінца. Дзякуй Богу. Карабель тут просто неверагодных памераў. Бля. Херово, што не здабываецца вось гэтае. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Каб толькі не трапіць. Цікава, а куды яна мяне выцягне, калі я вось у яе патраплю? 30 seconds. Паляцелі ўверх. Усё, мы вяртаемся, мы знайшлі свінец. Так, гэтыя бляха паскуды тут. Пайшлі ў пекла. Тут усё разбурнае. Ой-ой-ой-ой, што гэта такое? Што за слайд-шоу пачалося ў мяне? Злітак. Давай сюды яго. Так, псіхалагічная траўма. Так, уюну гэтаму. Так, мы там, дарэчы, кварца да халеры 30 seconds. страцілі. Трэба глядзець. Каб кварца знайсці, не толькі іншых рэсурсаў. Я памятаю, у першай часціне вось гэты гук, калі яно так нізкачастотна ўжо побач з сабою раве, гэта ж была звяруга такая чырвоная, ці якая яна. Але ж яна жахлівая была. А тут нейкую рыбёху узнагародзілі гэтым гукам. Так, узгадваем, што мы там хацелі зрабіць. Свінца, слухайце, ну зусім мала. О, бля, я думаў, мы тут назбіралі свінца, ўжо нам до канца жыцця хопіць, а яно... Так, будаўнік, не трэба. Гідрагон. Вось гэта мне... Срэбра, электрамонтажнага мастыла. Мастыла, так, гэта мне зразумела. Мастыла, во. Ага. Я ведаю, гэта што мне трэба. Срэбра, боже, срэбра яшчэ недзе знайсці. Собака, я забуся, на што мне свінец патрэбны быў? Хто мне падкажа? Я паляцеў кудысьці збіраць свінец. У тым ліку свінец. І навошта мне патрэбны быў? Каб пабудаваць што?
Бля, вось голова. Пласталёва штаба. Так. Чакай. Я недзе тут знаходзіў жа ж тытанавая штаба. Давай мы вось так зробім. Раз, два. Гэта сюды. Ще мы возьмем вось тут. Ресурсы пераапрацуем. Ага. Пойдем туды. Warning. Power offline. Ай. Левіафан торпедамі па яму. О, па яму. Так, Левіафанга ён зваўся, сапраўды. Вось той чырвоны паскуднік. Няма энергіі. Прыйдзецца чакаць раніцы. Навошта мне патрэбны быў свінец, божухну? Ну няўжо ж так складана гэта запомніць? Чаму голова такая дурная, га? Так, гэта ў нас слабая кіслата, гэта ежа, моцная кіслата, добра. Вось гэта. Тытан літый. 2 тытану, 1 літый. Слухайце. Давай я гэта зраблю. Тытан у мяне ёсць, правда? Ёсць. І літій, дзе ты? Быў адзін у мяне. Свінец, вось літій. Так, я пакуль што гэта сюды. Адпаведна, 2 тытана, 1 літій. Трэба не забыцца на гэтае. Гэта я зразумеў. Потым мне трэба было знайсці, на што мне патрэбны свінец. 30 seconds. Ой, блядь, я забыўся, што у нас ж не працуе вырабніцтва кіслароду. Хадзім сюды пакуль што. Пастаім вось тут. Так. Гэта кварц. Что-то подводные лифты идеально подходят для разгортания рабочих... Ага. Гэта не цікавіць. Гэта штосьці з абсталявання было. Сканавальная станцыя. Не? Не. Сістэмны чып, электрамонтажны набор. Всё не тое. Подводная стоянка? Что? До вільнай конфігурації забезпечує доступ персоналу і транспорту до переміщення. Гэта нам доступна ўжо паляпшэнне для будынку, каб мы маглі выкарыстоўваць некага робота. Ну, гэта аздоба. Тут агулам нічога не зразумела. Падаецца, нешта было падобнае на валокны, там рэзанатар, батарэйка, набор тытанавага штаба. Вось куды мне трэба акустычны рэзанатар. Вось яно што. Так. Засталося электрамонтажны набор, але ён у мяне ўнізе. Усё. Я ўзгадаў. На што мне патрэбны быў свінец. Зараз мы зробім гэтую сабе пуркалку. У нас у дзяцінстве на двары была бабка, якая заўжды была чымсьці незадаволена і на ўсіх крычала на чамусь торпедак. Можа запусціць яе хацелі. Бабка торпеда. Цікава. Так, а слухайце, а пачакаць тут можна неяк гэты час? Ой, ну аддай ваду. Чапіся. Все чырвонае. О, яно плыве, дарэчы, бачыце, яно на месцы не стаіць на небе. Так, хадзем возьмем ежу. Welcome aboard. Бо у нас недастаткова ежы. Так, куди ми той свинець кинули сюди? Давай ми куди-небудь в інше місце. Тут кварц, а сюди... Во, бачите, ёсць ён у нас, ёсць. Так, батарейка, усё маецца, мы амаль што
завершили. Давай хутчэй. Соніка, уставай, ну. Нема як пачакаць. Табе б генеральнае прыбіранне зрабіць у капсуле, то ўсе сціны ў якісь дрысні карычневай. Вось то. Слухай, сапраўды. А гэта называецца гэтая ржаўчына, не? О, усё. Зараз будзе раніца. Welcome aboard. Дзякуй, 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 дзякуй. Там Соніка устала. Чуєш ти? Соніка устала. Power connected. All Старик. systems online. Сорому нема. Старий чоловік собі не контролює, каже. Але ж паскудний. Стоп. Электрамонтажны набор чамусьці немагчымасць зрабіць. Чаму? А дзе ён у мяне? Вось сюды. Расшыраны. Во. Таму што срэбра нема. Паскуда. А ён у мяне быў, дарэчы ж, вось гэты набор. Набор у мяне ж быў. Што на гэта трэба? Валакністая тканіна. А валакністую тканіну як зрабіць? Моцная кіслата. Кіслата мне патрэбная дзеля тых рэчаў. Чакай, што яшчэ тут? Карацей, мне ўжо срэбра патрэбнае. Апроч усяго. Свінца было недастаткова. Сюка. Сюка. Просто немагчыма. Блядь. Все, скидай. Пекло. Ненавиджу. Сюды. Раби давай. Говно. Так, вода ёсць. Мастыла гэта, божахна, гэта змазка нейкая, правда ж? Паскуда, не месца скончылася. На усялякі гэта брухт. Вось сюды цябе. Хай будзе. Так, п'ем ваду. Паляцелі, нам трэба срэбра. Нам трэба знайсці недзе срэбра яшчэ, апроч таго, што мы знайшлі свінец. І як мага больш яго знайсці. Трэба плыць у нейкім накірунку. Мы плывем на паўночны захад. Ну і давай, паглядзім, што там. Як чхне, дык адразу. Фу. Фу, якое мерзаце. Нельга так. Так, мы даследавалі гэтае. Так, я бачу нейкія ашмёткі. Паразмаўляй мне тут. Я табе, бляха, курва. Твою гаварылку гэтую адламаю хутка. Верыш? О, боже. Што за гукі? Так, нам тут не увайсці. Знизу уваход ёсць? Нема. Так, гэта тытан велічэзны. Хворыя дзеці, кажа Вандер. Так, срэбра, як яно будзе выглядаць, дарэчы, бо мы бачылі толькі велічэзны крыштал. Такі... Да ты шо, блядь? Ось так вось проста. У адным накірунку паплыў і адразу знайшоў. Так, два кавалачкі ёсць. Гэта вось для задачы, якая ў мяне маецца. Яго хопіць, добра. Тытан. Будзе хай. Ж такі асноўны рэсурс наш гэта тытан.
Ля, як пашанцавала. Вось гэта шэра тытан, а вось гэта. І гэта тытан просто пад іншым кутом. Бля, не пужай мяне, гаўняшка. Так, яшчэ... А можна яшчэ срэбра? Слухайце, мне спадабалася. Тытан, не? Тытан? Не, срэбра. Ля, якая пячора. Ой, выдатна. Ой, добра. Слухайце, як мне палепшала. Усё, мы наеліся. Вяртаемся. Во, карацей, трэба запомніць, што каля гэтых ружовых водарасцяў у нас гэтыя прыпасы. А свінец атрымліваецца недзе каля Вандера мы там знаходзілі. Боже, а што іх так шмат тут? Вот! Ледь не затрапіў. У вір. Ледь не патрапіў у вір. Нішто сабе. Так, трэба вось кварцу пазбіраць яшчэ. Дзякуй Богу, ён тут каля нашай базы ёсць. Мы на месцы, мы здабылі шмат срэбра. Welcome aboard. Сюды давай. Блять, што ты без шчэбраку? Электрамонтажны набор. Электрамонтажны набор. Хобана. І ось гэту пуркалку. Ой, выдатна. Ой, добра, як, слухайце. Як, ага? Я наколькі памятаю, гэта ж не будзе зброі. Так, яна проста разбівае гэтае мінеральнае паскудства, якія там растуць. Пастаянна нам перашкаджаюць. Так, чакай, мне трэба. Вось гэтае было б мне блага. Тут сістэмны чып у нас маецца. Але, во, гідрогін, электрамонтажны набор патрэбны. Колькі мне яшчэ трэба на цябе медны дрот? А медны дрот вось сюды. І вось зараз гэтае. Оп. І гідрогін. Оп. Боже, мы прокачаліся, як мае быць. Чаму? Гэта што, мы зрабілі сабе зарана гэтую гаўно, таму што яно заблочанае на касцюме? Ах ты, гаўняшка. Ну, гульня, ну як так можна? Туды хадзі, хачу паглядзець на гэтую прыгажосць. О. Яна выглядае нібы акварыум, толькі розніца ў тым, што ў акварыуме мы знаходзімся. Вось і ўсё. Так, чаму вада тут ляжыць? Падымі ваду. Так. Гідрагон, кажа, не трэба. Сюды давай. Зараз будзем ставіць шафу, штосьці мне тут бракуе месца пастаянна. Не разумею толькі чаму. Давай шафу вялікую. Вось тут, каб был раздзяляльнік такі. І вось тут. Оп. І гідрагін таксама сюда. Трэба яшчэ разабраць гэтыя вось аскепкі, якія мы знаходзілі. Ресурсы, аскепачкі. Усё. Пукалка ёсць? Ёсць. Адпаведна, можам спакойна плыць сабе. Толькі трэба ежы ўзяць кавалачак. І папіць, і паесці. Так, на пяцёрачку у нас гэтае паскудства паплылі туды да гэтага Вандера.
Дасказ, як мне гульня? Я літаральна вось гадзінку таму казаў, яна для мяне пакуль што яна па механіках абсалютна не адрозніваецца ад першай часціны, то бок уражанне тое самае, ідэнтычнае абсалютна. Асяроддзе крыху занадта каляровае, вось нібы губляецца нейкі сэнс, але ведаеш, гэта хутчэй проста задума аўтараў, лічы так, што гэта ўсё ж такі гульня, а не нешта сур'ёзнае. Тыпу, ўсё добра, можна дараваць. Гэта асабістае выключна, як я назывецца, пажаданне, 30 seconds. што магло быць і па-іншаму. Агулам гульня такая ж добрая. Пытанне толькі ў тым, якая будзе гісторыя, ці яна будзе настолькі ж цікавая, можа лепш, а можа горш, хто яго ведае. Пабачым. Усё роўна я ведаю, што так, як ці выкарыстаць. Бум. Так, бля. Мне не падабаецца гэты шып. Што ты гэткая, гэй? Ты малое здурнела ці шо? Оля. 30 seconds. Ой, зараз піздоў навешаюць. А я згубіў выйсце. Яно ж недзе тут было. Oxygen. І ёб твою мать. Так, а куды мне там дзявацца, слухайце? Да ёб твою мать, отчепися. Якщо він обновляє мене ДП... Так, на ньому був паразит, подобно вірусу. Віруси цвітини маю скан. Це не той вірус, що у нас у крові. Ноги не рухаються, костюм не допомагає. Пробуй турнікет. Слухайте, погано. На гему цвітінь – це не Мейсфілд. Ву не правий, цвітінь – це не Мейсфілд. Ох, як болить. Мама, вибач. Ой, не треба гэта. Ну, я так разумею, там уже было гэтая риторика. Перадсмяротная. Халера, блядь, ты погляди, што яно там нарабіла. Чуеш гэты? Там мой помощник, ну а ці як там тебе? Нічога не хочаш мне дадаць? 30 seconds. Ты там акурат першая на жніцы добры зараз. Чакай, я психануў і нафільмаваў відэо па Анно да ліпня. Нармалёва ты психануў. Варва, слухай, у цябе зніжэння няма праглядаў на тваім канале па беларускамоўных відэа? Давай хотя бы так. Хоть штосьці пазбіраем. Так, давай до гэтага. Не сюды, а туды. На пачатку. Ну что ты мне паведаміш? Ніхуя ты мне не паведаміш, говно. Придется зараз чакаць. Так, давайте падсумуем, што ў нас маецца на бягучы момант. Калі мы пачыналі гісторыю гэту з таго, што ўся калонія мясцовая загінула праз нейкі вірус, адзіны Мейсфілд, які быў названы. Зараз мы даведаліся пра наяўнасць другога віруса. Пры гэтым пры ўсім у нас яшчэ ёсць падазрэнне на гэты НО, які сцірае памяць, калі аднаўляе нашых каланістаў, што ён гэта не робіць наўмысна, хаваючы праўду, плюс-мінус.
Ты ўсё роўна на бягучы момант ні калер не зразумела. Welcome aboard. Ага. Вось такія справы. Да, я ж заўсёды казаў пра гэта выключна для душы і маральнага супакаення. Вось там, дарэчы, лепус ужо. Ой, нарэшце, што? Гэта добра. Так, ты я даў ёбу. Дарэчы, дзед, табе будзе трэба 53-й эпізод пану паглядзець. Добра, адзначыў сабе, пагляжу. А ты ў першую частку не гуляў да сказ, пытаю у агульным сэнсе. У агульным сэнсе гэта гульня, яна вельмі збалансаваная, я табіраю пагуляць у першую часціну 100%, таму што апроч механік выжывання даволі цікавых, розных гэтых вось не рыштунку, а тэхнікі усялякай цікавай падводнай, то бок прапампоўка і шмат чаго іншага, яна вельмі зацягвае, плюс у першай часціне вельмі цікавы сюжэт. Мне ён вельмі спадабаўся. То бок, калі дойдзеш да самага канца і выявіш усю праўду, вось, таму першая часціна 100% раіцца да праходжання. З другой пакуль невядома. Другая пакуль, што гэта вось доступ ранні, таму ўсю гісторыю не ведаю, але механікі тыя самыя, вось, нічога новага не змянілася. Ну, вядома, што ёсць тыпу розныя жывёлы, расліны і ўсё такое, але агулам нічога. Чакай, мне трэба пазбавіцца ўсяго брухту, які мы зараз назбіралі, яго збіралі не так ужо і шмат насамрэч. Так, сюды давай. Я набыў першую малайчыну. А можна было і не набываць. Ведаеш гэта? Давай сюды павыпхаем, гэта хай ляжыць. Так, што б я хацеў зараз? Па-першае, папіць, паесці не трэба. Мне трэба зараз выкарыстоўваць па максімуму маю ось гэтую пукалку. А мы дзе знаходзілі караблі, якія былі заблакаваны. Дзякуй за каточку, вырвы, дзякуй. Піраціць? Не піраціць, яна была даступная бясплатна, памятаю. А вось што нам трэба. Нам трэба пазбіраць яшчэ кварцу, занесці туды, бо нас яго няшмат. Так, і знайсці, памятаю, нейкая станцыя у нас была велічэзная, вось гэтыя скепкі былі заблакаваныя. Гэтымі мінераламі. Ну, сур'ёзна. Нешта мне не падабаецца, мы неяк доўга не можам плаваць. Адпаведна, мне там было даступна, я памятаю, паляпшэнне для гэтага. Ой, як я назывецца? Акваланга. Во. Ой, бляха, мы зараз тут патрапім у гэты вір. Не выкараскаемся. Добра, поплылі. Поплылі сюды. Зараз пагляджу, што мне трэба для новага гэтага абсталявання. Будзем глядзець тут, бо станцыя ўжо не працуе, я ўпэўнены. Сюды. Мне патрэбна пласталева штаба. Во! Зараз будзем рабіць гэтую паскуду і зробім сабе хаця б прынамсі малое. Толькі трэба... Там 2 тытана і 1 літій. Мусіў быў. Тытан ёсць у нас? У нас кварц. Стой. Два титана і літій. Во.
Забираем гэта. Стоп, не так, а вось так. А чаму ты мне кажаш? Во, вось так яно. Warning. Power Всё. offline. І чакаем, пакуль у нас будзе дастаткова гэтага энергіі, каб яно пачало працаваць усё. Усё так. Вады папілі. Можна пазбіраць кварц яшчэ, пазбіраць зноўку гэтых слімакоў. Пакуль такая магчымасць маецца. Так, ось тут, мабыць, кварц мусіць быць. Чай бы ўжо мы змаглі сабе зрабіць гэтую станцыю, якая б рабіла нам ваду. Так, не, тут не будзе вады, чакай. Ой, вады, кварцу. Нам трэба вось гэтыя ракушкі велічэзныя. Сюды давай. Так, гэта мы ўсё даследавалі, правда? Так, мне падабаецца салют у Москве. Но гэта было трошки, я згодны. Цветина. Так, медь ёсць. Так, а можа вось гэтым, так? 30 seconds. Так, давай кварц. Яшчэ... Можа трошки больш, не? Так, в тебе кисня было фул. Так, я ведаю. Я заважу, что подскочу. Она сказала, ты понимаю, я там, мабуть, на гэтые бурбалки ускочу и 30 наднавил. seconds. Так, что мы можем зрабіць? Ні халер. Тут шкло толькі і медны дрот, добре, нічога. Давай, пакуль вады наробім. Трэба ще будзе, дарэчы, напаляваць сабе усялякай рыбы, каб была ежа пасмажаная там і гэтак далей. Welcome aboard. Так. Отдавай. Где наш кварц? Добре. Крунг. Давай попалюємо краху. О, чекай. Connected. All systems online. Сюди давай. Зараз ми собі хоча б такий заплечник полепшим з балонами кислородними.
Чаму так доўга? Колькі ты гэта будзеш рабіць? 2 хвіліны. А ёпта мать. Так, где рыба? Чекай, не наближаемся. Слухайте, дзіўна, мне падаецца, на першым стрыме оно так не лагало у мяне. 30 seconds. Его хапала. Майго кампа маецца на увазе, каб на гэтым на эпіку гуляць. А тут на табе. Welcome aboard. Так, ежа. Сюды. Вяленая паўмесячніца. Не, дзякуй. Я лепш такое. Дробязнае, але без выкарыстання дадатковых рэсурсаў, ведаеце? Выдатна. А там ще у нас былі ж... Вось гэтая, правда? Можа вось гэтая скінуць? Кровавая стружка. Я зараз яе перакладу у іншае месца. Вось тут. Ось так. Хай ідзе. Будем паляпшаць сабе кіслародныя балоны. Оп. Ёсць, 120 ужо. Выдатна. Так, валакністая тканіна. Што мне патрэбна для гэтага, нагадайце, калі ласачка? Моцная кіслата. Мне трэба знайсці гэтых медуз. Правда, правда. Так, абсталяванне ёсць. Нам трэба знайсці толькі гэтых медуз. Велічэзных. Гэта у нас на захад. Мы рухаемся. Да рэчы, гэта можна сканаваць? Гікеан. Так, што мы тут бачым? Я так разумею, хутка з намі звяжацца гэты робот. Ноа. Но які нам падкажа, што далей, дзе ён там злавіў нейкі сігнал ці штосьці падобнае. О, чмураць. Гэта мы куды лезем. Мне падаецца, тут нам трэба гэта даследаваць будзе не за аквалангам, а з іншай рэчы. А во! Сюды. Плакатик. Якое дасягненне велічэзнае. Плакатик засканавалі. Это типа уваход знизу, добра?
А на што мы сюды праніклі? Каб плакацік засканіць? Сур'ёзна? Рамонтны нейкі прыборчык. Да. Я шчыра кажучы, чакаў штосьці большага. Кажу, як звычайная дзяўчына. Кто там хрукае? Что за свинья? Подплыли. Подыхали. Поплыли далее. А там у нас что, открытое море? Океан? Чмураць просто як тут доўга і глыбока. Зноў уже нейкае абсталяванне трэба мець. 80 метраў. 90. Я зразумеў. О, ля, там штосьці такое цікавае ёсць, бачна. Ось у тым накірунку. Так, это уже знакомые рослины нам. Бачите, ось гэта, слухайте. Холера. А что это у нас? О, ён набраў паветра, добра. Я зразумеў. Так, а вось гэта, глядзіце, кветачкі, гэта не ты, якія патрэбныя? Гэта яны. Ёб твою мать, а я каля іх праплываў сотню разоў ужо. Ведаеш, што б я хацеў? Каб мне далі ўсё ж такі магчыма зрабіць нейкі сродак. Мне падаецца, ён зваўся там мікробам ці неяк так, які дазваляў нам плаваць даволі хутка пад вадою і дыхаць. А што гэта за крышталі такія? Гекатон. А, і не здабываецца. Так, ну мы тут были. Разве этого хлопца проплыть неблаго было б? Мы знайшлі, што хацелі. Зараз нам толькі засталося гэта дацягнуць. Іди сюды, малы. Ой, не то, я не то націснув. Во. Зараз зробимо собі кислоту гэту моцную. І дзе ж ты робішся? Не тут, не тут, не тут, не тут. Чекай. Слабая тут робіцца, а моцная дзе?
Цукор можна зробити з солі свинца. Так. Давай гэта зробім. Так. Гэта вода. Нічога не зразумеў. Так, попілі, з'елі. Циста некралеі. Сюды хадзі. Дзе гэтая кіслата? Яна чырвоная была, гэта слабая. Эй. Вось яна. Так, кіслата дуже небяспечна выкарыстоўваецца як ручных для металу і каталізатар для выгатоўлення складнейшай электронікі. І а дзе яна робіцца ў чым? На жа шво. Кветачак хапае. Гэтых аскепкаў не было. Холера ясна. А ты подумай. Ой, холера. Как тебе черти драли? Что отбывается? Так, переробник не. Биолаборатория. Давайте побудуем биолабораторию. Зробимо собі медного дроту. Хоч щось ті корисне, а то я зусім уже заебался бегать с кута в кут. Давай, биолаборатория. Сюди. Покуль что тут стоит с голубами. Так, все, отчепися. Что ты мне подкажешь? Тут пассивные модификации, какие у нас есть. Кисневый контроль, сповільне споживання кисню у стані нерухомості. Большая худкость плавання біля подун поверхності морського дна. Ось так ось. Пасіўна, активно у нас ривок. І тут у нас усе. Добре, зрабілі. А дзе зараз рабіць гэтую паскуду, моцную кіслату? Чаму я яе не магу зрабіць? Прикрепіць. Вось дзве кветачкі патрэбна на тое, каб зрабіць з двух цыстаў некралеі. Зразумела, ідзе. Давай пакуль што. Каб што не зрабіў. Тут няма, ну вядома, бо тут гэта першае, гэта вось усялякі раштунак і абсталяванне. Тут вось павінна яна з'явіцца, і чамусьці яе няма. Электроніка. Я нешта проста. Чаму нема? Ну чаму нема? Можа патрэбна... Не, каб была гэтая. Патрэбна, ён вам мне падказаў жа ж, правда? Я што, павінен недзе нейкі рэцэпт знайсці? Што я павінен знайсці? Давай вось так паспрабуем. Я зараз усё сюды скіну і пайду яшчэ пагляжу. Можа так трэба рабіць? Няма. Чаму? Што з гэтай гульні не так? Чаму? Чаму няма моцнай кіслаты? Так, крас не змяняем. Срэбная штаба. Пакуль што... Ах ты, курва! Вось ты дзе. 30 секунд, дзякуй Богу. Пачакаем пакуль што.
Та ўсё ж, бутэльку ўжо зрабіў. Ну, нарэшце. Забралі. Пайшлі. Так, я ўжо забыўся, што я хацеў зрабіць з гэтай моцнай кіслатой, божа. Будаўнік не. Аддаленае ядро? Што мне трэба было? Ці вось гэты блок жыўлення? Не, гэта пакуль што не трэба было, наколькі я памятаю. Вялікая гэтая, бо ў нас ніякіх сродкаў для перамяшчэння няма. Так, во. Тканіна, падаецца, была патрэбная. Ага. Усё, так. Рабі. Одну хаця б, усё. На усялякі выпадак трэба нарабіць гэтых, бляха, кіслот. Два, один. Ёсць. Я, дарэчы, недоечы, глядзеўшы па ютубе, серфіўшы, знайшоў чалавек, які стрыміў сюды, які стрыміў Ведзьмара. І я сабе падумаў, бляха, мы ўжо столькі доўга не гулялі ў яго. Можа пачаць трэцюю частку праходзіць. Давай. Маску. Які спіраўляе да паўторнага выкарыстання. Ну ўсё. А чаму ты офлайн? Таму што 9. Ты бы вырубацца зараз будзеш пастаянна. Нічога страшнага. Перажыву як-небудзь. Так. Вітаначкі, Паладзін, вітаначкі. Рады бачыць, як выходныя праляцелі. Бачыце, у нас двигалася масачка. У нас ёсць добры балон. У нас адзінае, што пакуль няма, гэта вось на рукі нешта начапіць. Вось як гэта зрабіць, халера яго ведае. І, адпаведна, мы... Штосьці даведаліся за сёння. Так, я так мяркую, што гульня намякае на тое, што большага ты ад мяне не атрымаеш, пакуль ты не даследуеш штосьці яшчэ, правда? Вось ты мне дзень прайшоў і нічога не падказаў. Менавіта. Давай паглядзім, што ў нас па гісторыям, па журналах. Дыхальны апарат гэта не, база даных не, дзе нашы гэтыя асветы, ресурсы, тэорыі, цвіцінь. Цікавае месца. Цикады раскладаны для частін павінны растыць. Так, это мы былі, мабыць. Бункер, центр падтрымкі, гэта наш павучы купол, незначайная структура, кровы, правалі під кралавую масу. Вы думалі, што протеавірусы, правесці дадатково даследчанне віруснай экалогіі. А як гэта рабіць, не зразумела. Скрынкі, вовулянгі усялякія, старыя гэтыя табары і ўсё такое. Ну што, паплылі ў той бок, вось да гэта вось велічэзны, можа нам удасца да яе даплыць, хто яго ведае. Ну гэтай мы скарысталіся мутацыяй, нам іншая мутацыя больш не будзе даступная ж, правда? Нам бы яшчэ знайсці такіх пару.
О, до речі, зараз бачите, як довго ми під водою знаходимося? Це вельми добрий знак. Ой, холера, бляха, зараз він надає мені трандзюльов. Можна я сховаюся від тебе ось тут нельзя? Ага. Смокчи. Мы тут были, все взяли. Курва, ляй, он меня чекает. Пошел нахер. Ведаешь? Ля, ты загеншил просто. Ого, это что у нас такое? Гидроэлектричная турбина, ёлы-палы. Некий величезный куфор, что это? 30 seconds. Какие 30 секунд? Баба, ты что? Так, нет, титан, дякую, мне пока что не цікаво. Так, кемпер. Ну не кажи. Натурально кемпер. А ну сюди поглядеть. Боже, на які я не страшна, паскуда гэтакі. А там чорна, нічого не бачно. Гей. Там, мабуть, уже ці то край, ці то що. Так, а тут що? Ще некий корабель ми знайшли. Так, тебе ніхто не шапає, ти мені не шапай. Ось говняшка. 30 seconds. ГПМ. Не, ну они меня просто, бляха, стежать. Говнюки. Так, я бачу там дно ще некое. Але мяркую, паколькі мы не наблизіліся ані на каліва да гэтага дрэва, то, адпаведна, там просто адкрыты акіян нейкі. А давай я захаваюся. Всё. Ух ты, ёбуш. О, бляха. А, ну так. Глядзіце, што будзе зараз. Давай, мы протягиваем. Так, и нас не пускают. Пошли нахуй. Кажется, вертовые You have experienced conditions это была продукция завода Атлант. Your brain state Так. has been restored to a new body. Давай, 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 Colonists давай. prefer to return to the Все, короче. Это было марно. Где моё гэта? Повернуться до гры. Так, не тое. Хотя, трэба запампоўваць жа ж. Без береження, давай.
Так, аднаасабовая, сюды. Працягнуць, калі націсну. Ой-ой-ой-ой. Усё. Нахер, пайшлі нахер. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Курва, страшная, бля, што шэрці. Зжэрлі, так. Зжэрлі. Ну, карацей, яны тут патрулююць, як казаў гэты кемпер мясцовыя. 30 seconds. Опа, удыхнули. Так. Но нам трэба даследаваць. Тут жа ж мусяць быць все ж таки яшчэ больш гісторый. Апроч таго, што мы ўжо ведаем. Я ж не думаю, што мы па сутнасці даведаліся ўсё, што мусілі даведацца тут. Так, але гэта мы ўжо шукалі, правда? Так, это мы зараз каля... Блях, папярэджваюць нас, што яны ўсё яшчэ там, сочаць за намі. Так, гэтую мы расліннасць, падаецца, мы таксама тут ужо былі шмат разоў. Мы тут знайшлі сабе гэтыя срэбра, падаецца, так? Ці свінец тут быў побач. Што за шэпт? Адкуль шэпт ідзе? А ну яшчэ раз. 30 seconds. Бо тут былі пячоры, тут былі мясціны, якія мы не даследавалі. Бо ў нас не хапала магчымасці, маецца на ўвазе вось гэтых глыбінных. Псавалася абсталяванне. Вось гэта яно скануецца ці не? Вось гэта, кажу, не. Так, вось тут мы збіралі гэтыя для моцнай кіслаты сваёй. Штукі, ветачкі. Кутка ўжо будзе казаць нам, што ў нас мала засталося. Так, давай сюды сплаваем. 30 seconds. Так, а што ты хочаш тут? The peak viral bloom is produced by an infected angel. Найлепша канцэнтрацыя вірусної квітні зафіксована в інфікованому янгольському галі. Він містить корисну адаптацію та спершу треба позбутися вірусу. Розпочати слід з меншого осередку неподалік. Ой, гэтую баланс його. Ага. Не гляди на мене. Так, у сенсі яна сказала, даследаванне трэба распачаць непадалёк ад яго. Гэта як? Титанічны скелебур. О боже, ну што гэта? Едзе злева. Ау, посрацца. Так, пайшло. Ён што, гэта расціў ці што? Чаму ён так?
адносіцца? Чаму ён ставіцца да гэтага так? Гэта ягонае дзіця? Да заебал, слухай, ну. Ты можешь там быть? Ты ж меня оттуда и прогнал только что. Мамо, не направишь, направь детей. Детей. Світіна. Цей інгольський гал було перетворено на вірусну фабрику. Для доступу до нових адаптацій його необхідно вилікувати. Як? Я тобі що, лікар, чи що? Паскуда, яка здоровенная. Жесть. Уж народился паскудник гэткі величезный, но... Тут у нас что? Попадается, мы тут были уже, не? Яка больш-менш знаёмая пячора. Так, вось тут я здабываў сабе гэтую малую. Так, ну гідрагон я, дарэчы, ўжо знайшоў усе сабе гэтыя рисункі. Гэта я не сканіў. Цікаво. Кажа, сякерка выжывальшчыка і што? Нейкі ресурс? Так, нейкае забруджанне зноўку, як там. Можа, яна неяк звязана, слухаць, гэтыя дзве зоны? Мабыць, таму што вось адплылі, і ўсё прапала. Давай, што ўнізе? Гэта падобнае, слухайце, на ногі гэтага краба велічэзнага, які паўстае, толькі гэта яшчэ больш вялікі. Так, што ты мне шэпчаш, малое? А, я ўзгадаў, мы тут былі. Пайшло ў пекла. Наросты гэтыя ваши. А я так разумею, гэта ўсё мае адношанне да нашых даследаванняў, таму што, ну, блин. Згусток. Критичные вирусные цветы на незрелые ингольские. Стоп, не сюда.
Destroy the... Clear the virus. Вайрус. Давай. Повинны поспевать. Ух. Oxygen. Так. Але гэтую зону не пазначылі як цікавую для даследавання. Дарэчы, вось тую пазначана, бо там штосьці схаванае. І кажуць, каб яе даследаваць, вам трэба пачаць з іншай. Паскудства. Не люблю такое. Так, а тут плакатик только, так? Сапраўды. Гэта тоем. Ну што, плывем далей. Некие слупы. Пакуль не зразумела, там штосьці яшчэ бліскучае было, можа нейкае золата ці што? Вось гэта. Ці гэта медзь так блішчыць? Мабыць, медзь, но... Так, ну тут все, тут такое адчуванне нібы конец. Seek fresh water intake. А, выбачаюся, забыўся. Угу. Кварц. Правда, кварц. Нейкая мясціна даволі дзіўная. На такім абшары ніхалеры цікавага. Ох ты, ёб твою мать. Гэта што такое? Пашчэка. Так, давай-ка ты з'еш гэтае. Ух, яна жудасна выглядае. Дай-ка я спачатку захаваюся. Давай, паляцелі глядзець. Што за пярліна такая ў сярэдзіне? Бліжэй. Генератор кисню. Угу. Блять, мне падаецца, зараз будзе нешта. Ля, глядзіць на нас. Мы зачапілі гэтую чырвоную паскуду. Ён такі хаба вочка на нас адразу адчыніў. Расплюшчыў. Але ж не зачапіць, правда? Толькі даследаваць можна.
Кавалачак літы ён будзе недасяжны тут. Ласкацень, ага. Так, чекайте, зараз мы повернемся сюда, нам треба толькі... 30 seconds. Бачыце, ось там яшчэ... Ай! Праз медузу праскочылі. Гэта падобна на малюска, ведаеце, які здаровы такі звычайна жыве, які вырастае да метра, двух, там нешта такое, я памятаю. А гэта што ў нас тут валяецца? Яшчэ адна пугалоўка. О, разблокавана. Мы разблокавалі сабе нейкую прыладу. А я думаю, дзе кісларод браць? А вось яна дзе. Так, все, тут край. Ух, яшчэ одна станцыя. Пайдзе сюды. Мне падаецца, у мяне з абсталявання з раштунку ўсё ёсць. Толькі зараз застаецца даследаваць гэты свет. І пакуль не зразумела, чаму я бачу у блогераў іншых, што яны карыстаюцца гэтымі наручамі нейкімі. А ў мяне гэтая ячэйка, яна заблокаваная. А, я тут быў, так, я памятаю, што я каля гэтага я плаваў. Бо там гэты гук ідзе, а ўваходу нідзе няма. Халера, трэба будзе хутка вяртацца ўжо і на базу, як я пагляджу. У нас канчаецца вада з гэтым прыпасам ежы. Курва, ну гук жа ёсць, а значыцца мусіць уваход быць недзе-небудзь. Так, чакай, занадта хутка. Ну давай, хаця б гэта будзе. І што, больш нікуды? Так, гэта сумна. 30 seconds. Давай. Трэба яшчэ раз паглядзець. Уваход сюди один. Ага, во, бачу, ще кудись. Так, холера. Во, коридори. Як завсёды, дзе чуєш, туди не пливі, пливі в одворотний бок.
недзе тут ён. Так, трэця спроба. Знайсці гэтую паскуду. Каб быў ліхтарык, было б троху лягчэй. А давай-ка мы тут... Не. Тут не маяк. Ага. Вось ты что. Nahima Journal, go. Нагема штодзённик, погнали. How we got here. Pointless to speculate. I like pointless speculation. Can't be a flight navigation error. The cicada had years to adjust course. We couldn't fly to the wrong star, so we must have made an unscheduled phase gate Мусить бути transit. зблона перехід крізь фазову Come браму. in pairs. Ага. If we jumped through a gate, we could jump back. And which phase gate anyway? Cizor is 14 years outside Transgov space. There are no gates en route, unless the phase gate wasn't human. Mantis told me that Altera found an alien phase gate on 4546B. It's where the frontiersmen got their mini-gate technology. What if the cicada detected an alien phase gate and diverted to check it out? What if the cicada went through the gate and couldn't return? Where's the cicada? Іде глас зараз цикада. Ніхто з нас не пам'ятає аварії, And where are the і aliens де who built the чужопланетяни, gate? які звели браму. It can't be the tailings. Хто тоді? So who? Нейкая Ноа, хутчэй за ўсё. Так, гэта ў нас паўночны, то бок нам трэба на поўдзень. Так, калі будзем сюды плыць, на поўдзень будзем плыць. Праз гэтую вось зразумела. Нейкая доўгая ноч. По мистер 8 біт патата вітанашки. Так, добре. Амаль The доплыли. Noetic advisor has transmitted an alert. Та ти шо, Return to the нарешті. lifepod at your convenience. Каже, поверніся до ратавальнай капсулы. Угу. Раз, два. Гэта мы скинем. Раз, два. Тыц, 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 тыц. Усё, пожерли. Троху легчэй стало. Трэба скинуть все, что мы знайшлі. Не-не-не, вось гэта сюды. Гэта сюды. Мядзянку сюды адную. Вожак, вітанашкі, а чаму вечар? Ты дзе знаходзішся, чалавеча? Што ў цябе у вачах пацямнела, ці што? Добрый дзень, кажа. Выправіўся. Малайчына. А, ты заманаўся ўжо? Што такое? Што ў цябе ўжо адбываецца, што ты заманаўся? Ну а, давай, просвятляй нас. Што ты нам уже, вольеры пугалоўкі? О, мш. I have a special request. Маю для вас у рамках слідства асаблівы запит. Не магу казаць, што вы асабісты, бо я не асоба, але ён можа суцева палепшыць маю цэннісную функцію, разумееце? Адзін з маіх родзічаў досі жывы. Я выявіў нізкачастотны кодавы сігнал з актыўнага вузла НОА, вузол розташованы на глыбіні і спаруды, яку він называе вольерамі пугалоўкі. Вам варта сканструировать власного пугалоўка, якщо намереться туди спуститися. Може він розповість, що сталося з колонією, як... А чому ти мовчав дагэтуль, паскуда? Ага. Не, вось гэтая паскуда, яна вельмі мне не падабаецца, вось, но я ўпэўнены, што праблема ў ім. Тым больш ён як выглядае як куля, як у портале. 100%.
Просто нават не сумнеюся ў гэтым, так. Як мне гульня распавесці? Як мне гульня? Агулам падабаецца. Адзінае, што мне б дасюль яшчэ не падабаецца, гэта перша, што яна у хуткім доступе, правда ж? Яна не до конца зроблена. І тое, што механікаў новых няма ніякіх. То бок лут, даследаванне, глыбей, паціху развіваешся неяк. Вось, але ўсё ўпіраецца ў тое, што яна нібы копія першай часціны. А як зрабіць сабе вось гэтую пугалоўку? Налагоджвач. Не, гэта пакуль што не. Гэта ў мяне зроблена, дарэчы, чаму? Цікава, чакай. Давай туды спусцімся. У нашу базу асноўную. Welcome aboard. Да вітаначкі. Вось, таму... такое, ведаеш, нібы гуляеш, і нібы ты гэта ўжо бачыў недзе. Вось так вось. Мітынгі. Усё на мітынга, зразумела. Вітусаспадарства ўдалага панядзелка. Вам таксама, шаноўны містер 8-біт патата. Табе таксама вельмі добрага панядзелка. А дзе наш чарцёж, нейкі рысунак прыблуды, якая завецца вось гэты вось галавасцік, ці як яно там? Падводная стаянка. Я яшчэ прастыўшы нейкі прачнуўся, горла баліць. О, мяне таксама гэта ўжо 4-й дзень, мабыць. Вітаміны. Я табіраю вітаміны. Так, о боже, ты паглядзі, што нам трэба зрабіць. Нам трэба вось гэтае зрабіць. Пугалоўка, срэбная штаба і медны дрот 2 штукі. І вагатоўлівач транспарту яшчэ трэба зрабіць. Медная штаба 2 штукі і 2 шкла. Так, шкло. Шкло тут у нас робіцца. У нас кварцу дастаткова, наколькі я памятаю. Шкло. Адное. Давайте 4 зробім. Вітамінки? Не, про второе нічога не казаў. Вітамінки так. Мне моцна дапамаглі, таму што калі такая херня ў мяне ўзнікае, то я адразу сабе слановую дозу гэтая. Чакай. Вось, медная трэба, наколькі я памятаю 2. Правда? 30 секунд, хай гатовіцца. Вось. І прыблізна 3 разы на дзень вось так вось падвойную дозу вітамінку гэтую п'ю, і мне лягчэй ўжо да вечара становіцца. Вось, і ў гэты раз было тое самае. Калі пачуў, што нешта кепскае, нейкая хвароба прычапілася, то вось адразу папіў тройчы. І дзякуй Богу, увечары адпусціла, і проста на ноч кропелькамі закапаўся. І праява адзіная, якая ёсць гэта ў ранку, ну, такое, як бы гэта першыць у насаглотцы, ведаеш? І ўсё, гэта адзінае, што кепскае. А на працягу дня ўсё добра. Можа, і табе дапаможа такое. Так, 2 зрабілі. Зрабілі. Медны дрот зараз патрэбны. А яшчэ, слухайце, трэба ж зрабіць памяшканне. Так, медны дрот таксама патрэбны 2, напуткі я памятаю. Глядзіце, асобнае памяшканне. А дзе нам яго зрабіць, калі ў нас тут усё? Вось, комнату. Нас жа ж тут немагчыма, праз тое, што яно блізка. І тут немагчыма, праз тое, што яно блізка. Нам бы ведаеце, што... глыбіню якую знайсці. Паблізу. А, у кішэню тытан не паклаў. Ідыёт. Так, зараз трэба інвентар увесь забіць тытанам. Чаму? Таму што зараз будзем рабіць сабе нейкую. Вось, мабыць, вось
тут мне падабаецца, каб зрабіць яго, а тунель мы просто накіруем, каб у нас быў пешкі пераход гэты. Ніжэй, о. Warning. Power offline. В любом выпадку мы тут зможам сабе зрабіць тады. Раптам не атрымаецца. О, тут можна нарошчваць нават, ты паглядзі. Сур'ёзна? Чакай, як гэта? Можна паглядзець, як гэта працуе? Так. Так. Блять, что там тыкнул? Я тебе зараз тыкну. Разбирание. Разобрать. Во. Сюда комнату. Во, как я наросла. Да ёб твою налево, мать! Разбирание. 30 seconds. Блять. Хера себе я выпрыгнул. Выскочил так. Сюда гэтае меню давай. Так. Яшчэ. Яшчэ кажу. Так, мабуть, усё. Сюды, коридор. Power Як ти там? connected. All systems online. Ти серйозно? Поверни, во. І що ти мені не дасі? О. Цікаво, а ён, до речі, ось гэта злучить. Power offline. Титану бракує. Серйозно? Power connected. All systems online. Welcome aboard. Так, усьо. Тут нема. Тут нічого нема. Та підскоч ти краху. Вяртаемся до будаўніцтва. Можа наверх трэба падняць гэтае зараз трубу. Так. Коридор. Слухайте, дык яно ж тая не... не злучаецца. Power offline. Warning. Бачыце? Offline. Warning. Power offline. Што ты выеш? Power offline. Warning. Power Вы offline. бачыце, яно не злучаецца. Power offline. Warning. Power offline. Так, стопе. Warning. Power offline. Разбираем. Будаўнік ад Бога, вядома. Хто на што вучыўся. Так. Power connected. All systems online. Просто глядзі на гэты. О, якая жудасць. Так. Давай сюды. Так. Давай яшчэ адзін вось так. І там ужо прыстасуем той комнату. Та ты заенчыў. Так, во, вось тут будзем ставіць сабе гэтую комнату. Ага. І вось у гэты бок мы яе зараз будзем нарошчваць.
Я толькі адзінае спадзяюся, што нам гэтай вышыні, на якой яна стаіць, нам хопіць. Бо інакш гэта ўсе высілкі будуць марныя. Welcome aboard. Няўжо тытану не хапіла? Оля. А дзе в окно? Так, а давай гэта мы паглядзім, колькі яно каштуе. У нас тытану няма. Што за кішка? Вось такая кішка. Адкуль я ведаў, што не памесціцца ў нас там? Дарэчы, заўважце, як багуе святло па стенцы гэтай. Тыц-тыц-тыц. Ты бліжэй падыходзіш, яно знікае, а на адлегласці, мабыць, нешта ўжо не тое. А выскачыць можна адсюль? Не можна. Шкада. А зомбі лупіў на выходных? Не, а што за зомбі? Што ты маеш на ўвазе? Якія зомбі? Ты пра што? Так, схавай пакуль што. Сюды свінец не, соль не. Медь, кварц. Вось сюды. А я зомбі лупіў. Друмылка. Так. Попрошу вас, подарожек. Не лается у чатика. Что за друмылка? Давайте, слухайте. Кто б мог подумать? У нас скончился титан. Давай шукать титан. Не то это взял. Друмылка, помылка, друку. Цікаво. Так, ну что за холера, где зараз находится весь титан, а? Ось як ён не патрэбны, ён знік. Яго няма нідзе. І як табе, што за зомбі? Нейкая гульня, гэта Dying Light атрымліваецца, мабыць, нейкі быў, не? Так, а вот это, чакай. Dying Light The Beast. Во, я ж памятаю, ты казаў у пятніцу. Чакайте со своими 30 секундами. Так, шкада, што вось гэтае не выкарыстаць. Оп, акустычны рэзанатар. Акустычны рэзанатар, ён у мяне ёсць. Пам! Табе просто по пысе. Вось цікава, што увесь гэты знік, правда? Вось туды мне трэба. Далей гэтым займацца. Ну, мы ўжо блізка, слухайце, мне тут літаральна... А не, нават не буду нічога чапаць, трэба яе скончыць проста і ўсё. Во. Адная нага, і вось тут будзем падлазіць. Так, што мне трэба? Мне трэба люкша утркнуць.
Welcome aboard. Сюди, сюди, сюди. Ось так. Хоп. Так, гэта мы зрабілі. Мне трэба зараз нарасціць бакі. Без адной нагі, так. Трохножка. Усё усталявана. Ведаеш, якая фігура у нас самая крапкая? На планеце існуе, правильно. Трохпутнік. Так і тут. Так, титану знову не хапаем. Знову бракує титану. Ходім шукати. Титан. Где? Чекай, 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 чекай. Что ты хочешь там взять? Во. Барбалку давай. Ось. Нічого нема. Давай бурбалку хочай. Там ще вниз треба дослідувати, ага. Може сховай поки що, я тут позбираю. Тут всякі потрібні, а там перешкоджає гэта ламінари. Ага, ну гэта ламінари по сутності не дає магчимості. Так, мядяшку. Завсёды корисне. Так, все собрали в этой печоре. Божечек, так як тобі Dying Light? 30 seconds. Так, тут може щось есть, ні? 30 seconds. О, инвентарь-то заполнен. Ты что, это бляха, Вир? Пусти меня. Тупое месилово, мне то такое как бы под настрой подобается. Вось гэта ўжо цікава. Вось гэта настроі у цябе бываюць. Трэба, дарэчы, за месца гэтае сабе адзначыць. А контраст не падыходзіць, уже не пасуе пад такі настрой. Слухайце, я націскаю на шифта, каб паскорыцца ўперад, а яна мяне назад кідае. Як гэта? Warning. Power offline. Так, і ще раз ось так. Хобана. І з того боку так само 2 рази. І раз, і 2. О, глядите, як у нас
атрымалася якасна. Welcome aboard. Бачыце? Во, тут ёсць дастаткова плошчы, каб абысці, каб на сваю базку патрапіць. Бачыце? О, бачыце? Толькі гэта ўсё трэба аднесці. Та не. Ось так. Во. І ўсё, і калідорам аб'яднаная старая база і новая база. Які я разумнік. Не, контра не пасуе, там багата русні, мяне гэта трыгерыць. На тым кілі. Суворы вожак. Так. Адзі сюды, нам трэба яшчэ будзе што зрабіць? 30 Во! seconds. Якая прыгажосць. Чакай, куды гэта ты? А чаму? А дзе? А як? О! Так, ходім. Падыхаем крыху. А ну вяртайся, не хапіла. Так, слухайце, уже першая гадзіна дня, нешта я загуляўся. Нам трэба будзе зараз, ведаеце, што зрабіць вось тут, я так разумею, правда? Бракуе энергіі, калі з'явіцца энергія. Мы паглядзім, што нам... Карацей, нам патрэбны транспарт. Адчапіся, укажу. Нам патрэбны транспарт, і ён у нас, во, вось гэты. Тытановая штаба і срэбная штаба. Вось, нам трэба будзе, па-першае, зрабіць, а па-другое, ўжо зрабіць гэты транспарт і плыць далей па указаннях НОА. Так, гэтае і срэбнае, во. Хоп. Усё, чакаем. Гэтае мы зберагаем, а вам велічэзны дзякуй, бо мы будзем разыходзіцца. Каб нарасціць бакі, трэба есці бургер. Недастаткова бургера, трэба есці шмат. Просто. Вось. Я паляцеў па сваіх ужо справах. Вы ўжо ўсе разумееце, бо гэта ў нас традыцыйна. Вось, вам я зычу ўсяго найлепшага ў панядзелак. Вожачак, не нервуйся. Я спадзяюся, што Dying Light выконвае сваю частку дамовы, што ты ёй грошы, а яна табе задавальненне. Вось. О, нас ватафака стрыміць. Вось так. Нейкую будучыню ў космосе ён будуе Space Heaven. Так што пабяжым да яго. Вось, да ватафакі рэйд. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, вожак, я тебе чакаю ў госцікі ў Беластоку. Раптам ты перадумаеш, каб катацца на ровары сваім каля Гданьску. То прыязджай. Вось. І ўсё на гэтым. Дзякуй велічэзна, сустрэнемся заўтра. Заўтра у нас будзе Лонг Дарк.